Жыхары вёскі Махнавічы, што на Салігоршчыне, запісалі зварот да Лукашэнкі. Людзі просяць не дапусціць закрыцця адзінай на некалькі населеных пунктаў сельскай крамы. Нам только со всех углов говорят, мы должны понять. Мы то и дело 20 лет понимаем. Мы понимали, когда у нас ликвидировали центр колхоза. Мы понимали оптимизацию, когда у нас закрыли, закопали школу. Мы понимали оптимизацию, когда закрыли почту, детский сад и когда закрыли сельский клуб. Далей жанчына дадае, што ў вёсцы жывуць 150 чалавек, і ўсе гэтыя людзі самаарганізоўваюцца ў правядзенні суботнікаў, уладкоўваюць населены пункт, праводзяць дзяржаўныя масавыя падзеі, пра якія вядома ледзьве не ва ўсім раёне. Паведамленне пра ліквідацыю крамы стала для іх апошняй кропляй. Прадстаўніца вёскі канстатавала, што яны звярталіся да мясцовых уладаў, каб не скакаць праз галаву, але просьба, маўляў, паступіла занадта позна і скасаваць пастанову гэткім чынам ужо не атрымаецца.